Прывітанне, сябры. Сёння з вами будзем разбіраць пытаннічка, з якім кожны дакладна неаднойчы сустракаўся ў сваім жыцці. Па-руску гэта пытанне гучыць так. Напрыклад, не падскажаце, каторы час? Гэта зараз у кожнага ёсць мабільны тэлефон ад немаўляці да дзядулі, а раней былі часы, калі і гадзіннік далёка не кожны меў. Ну і што ж з гэтым пытаннем? Ну, вы, напэўна, скажаце, можна запытацца, колькі часу, і ўсё пытанне вырашана. Ну, зразумела, калі вы запытаецеся, колькі часу, то беларуса зразумее, але ёсць нюансы. Бо правільна пытанне гучыць так. Напрыклад, звярнуцца можаце ветліва, як вам заўгодна. Ну, вось так. Калі ласка, падкажыце, каторая гадзіна? І тады вы пачуеце ў адказ, напрыклад, калі ласка, а палове на 8. А пытанне, колькі часу, задаюць у сэнсе, як доўга. Напрыклад, колькі часу яшчэ чакаць? Ці колькі часу Сяржук нам будзе распавядаць яшчэ пра прыгожыя цікавыя словы? Спадзяюся, сябры, доўга, бо стракатых слоў у нашай мове вельмі багата. До сустрэчы, даражэнькія.